Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, абмяркоўваць мы гэтыя сённяшнія навіны працягваць будзем з магілы, таму што сепультура у перакладзе з партугальскага, калі я не памыляюся, так азначае магіла, таму міністэрства магіл, магіла з магілы, карацей кажучы, аўтар і вядоўца YouTube канала Міністэрства сепультуры, музычны журналіст, пісьменнік Александр Чарнуха у нас у студыі. Прывітанне, Александр. Прывітанне. Вось вы думаеце, чаму Александр апрануўся такім змрочным? Каб данесці вам на кантрасце прыемныя навіны. Што мы маем пра прыемныя навіны? Але давайте, можа быць, паступова, каб шок не здарыўся у наших гледачоў, будем паступова падыходзіць да добрай шакуючай навіны, якая павінна парадаваць, а можа і не, пэўную частку беларускага грамадства. Александр, пэўны час таму ты аб'явіў про тое, што YouTube канал Міністэрства сепультуры становіцца на паузу. Давай троху вернемся да тых падзеяў, што стала прычынай. Адсутнасць фінансавання, таму што Міністэрства сепультуры гэта ўсё ж такі праект, які афекціць шмат якія працэсы. Гэта і стварэнне менавіта самого контенту, і запісу студыі, і монтаж, і паблішынг, і SMM, і рэклама на Ютубе час ад часу. Гэта грошы, іх не было, таму мы абвесцілі пра тое, што праект становіцца на паузу. Але па першым часе былі такія спадзяванні, што гэтая пауза будзе зусім кароткая. Што здарылася? Чаму гэта пауза зацягнулася? Гэта звязана з агульнымі там працэсамі, якія закранулі і шмат якія беларускія незалежныя СМІ? Ці ўсё ж таки YouTube контент гэта троху іншая галіна? То есть вот як все праходзіла, перамовы там? Не, мне падаецца, што логіка прыкладна такая ж. Гэта агульная сітуацыя, якая закранула шмат якія медыйныя праекты беларускія, шмат у каго зараз недахоп фінансавання. Ён звязаны з тым, што фокус змяшчаецца на іншыя падзеі. Беларускі кантэкст ужо не так цікавіць глобальных актараў, як раней. Плюс, у мяне канал, ён не звязаны там з нейкімі палітычнымі рухамі ці нейкімі яшчэ. Гэта ўсё ж таки пра беларускую культуру. Беларуская культура гэта яшчэ больш нішавы контент, які не збірае шмат праглядаў. Таму вось так атрымалася. Я тут магу толькі развесці рукамі. Шукалі выйсце, вось выйсце знайшлі. Саша, ўсё ж таки ты як чалавек, які звязаны і журналістыкай і працаваў у незалежных медыа, як ты лічыш, вот пачаліся, калі мы кажам пра вось гэтыя пэўныя праблемы з фінансаваннем, адна з прычынаў была таму, што беларускія незалежныя медыа, як это кажуць, пачалі класці ў адну кашолку з расійскімі незалежнымі медыа. Можа быць, і мы ўсе там спрабавалі даказваць, што гэта зусім іншыя абсалютна мусяць быць кошыкі, што параўноўваць прагляды ў беларускіх незалежных медыа з расійскімі немагчыма, таму што абсалютна розныя і умовы, і ўсё рознае. Але YouTube каналы, яны таксама патрапілі ў нейкую такую супольную кашолку з расійскімі YouTube каналамі. Ці вот як это было? Чаму вот все ж таки сувязь такая атрымалася? Тут я не магу сказаць дакладна, таму што я не з'яўляюся фандрайзерам. То бок я наўпрост ніколі не кантактаваў з донарамі пра тое, якой логікай яны карыстаюцца і чаму вось такая сітуацыя склалася. Мне падаецца, што ўсё ж таки YouTube каналы, яны нейкім чынам усё роўна ў адну карзіну гэтую кладуцца з медыямі, таму логіка прыкладна такая ж. Але я магу толькі здагадвацца, не буду тут казаць вось дакладна, таму што проста не ведаю. І як працягваліся гэтыя пошукі, гэтыя праблемы і як яны вырашыліся? Я пайшоў просто самым лагічным шляхам, таму што кожны блогер, кожны публічны чалавек, ён залежыць ад сваёй аўдыторыі, і яго аўдыторыя гэта галоўны яго актыў.
і я вельмі ўдзячны людзям, што яны глядзяць мяне, падтрымліваюць. І калі міністэрства сепультуры стала на паузу, шмат хто пісаў, ну просто хацеў там пацікавіцца, чым ён можа дапамагчы, калі гэта ўсё ўзнавіцца. Таму я вырашыў пайсці просто шляхам публічнай абвесткі пра тое, што мы ствараем сваё народнае міністэрства, першае ў гісторыі Беларусі народнае міністэрства, якое просто кожны чалец можа фінансаваць самастойна. Гэта пытанне даверу, і мне вельмі прыемна, што людзі давяраюць мне. Вось яны мяне падтрымліваюць, і ўсё атрымалася, міністэрства сепультуры вяртаецца. Так, мы так не пераскокавай. Окей, прыспешваеш. Слухай, а вот ты сказаў зараз про тое, што от упершыню там сваё народнае міністэрства, але Тимоха Кудович яшчэ пэўны час таму для такой народнай падтрымки розных праектаў, там пачынанняў стварыў такое умоўнае, ці яны назвалі так, такія магістраты, такая вот падтрымку. Гэта дало, вось гэтая ініцыятыва дало вот такую вот штуршок і для того, каб ты звярнуўся да сваіх гледачоў, ці это как бы одно з другім не звязана. Можна назваць, што гэта таксама той магістрат такі. Ну я вельмі паважаю Тимоха Кудовіча і тое, што ён робіць, але мне падаецца, што ўсё ж таки не быў першапраходцам у гэтым у справе нейкага народнага фінансавання. То бок ёсць даволі паспяховыя сервісы народнай падтрымкі, гэта і Patreon, і вось сервіс, якім я карыстаюся, Buy Me a Coffee, праз які просто аўдыторыя можа падтрымаць нейкага крэатара, просто дапамагчы яму ствараць і надалей контент, які цікавы гэтай аўдыторыі. Таму гэта такая практыка міжнародная, она даволі паспяховая, і вось менавіта на гэтыя міжнародныя прыклады я і глядзеў. Дзякуй праекту, пазнала, што многія мае знаёмыя, іх дзеці маюць магчымасць сябе рэалізоўваць, на жаль, не ў Беларусі, але вельмі ганаруся, жадаю вяртання ў вольную Беларусь. Матахары піша, ці гэта канкрэтна пра праект сепультуры, і там можа быць пра тых людзей, якія сталі героямі гэтага праекта, ці это можа быць тэма магістратаў, так вот зачапіла Матахары, але тым не менш сапраўды дзякуй, што ёсць такая магчымасць. Ці разлічваў, што людзі адгукнуцца? У мяне была упэўнена, што людзі адгукнуцца, таму што ну вось мне прыватна пісалі людзі, што вось хацелі падтрымаць нейк праект, і шмат хто пушыў вось менавіта гэтую ідэю пра тое, што давай стварай ужо народную падтрымку, мы падтрымаем, мы гатовыя, але я не улічваў вось наколькі гэта можа быць маштабна, таму што ўжо там больш за 180 чалавек падтрымалі праекты, гэта вельмі крута, гэта розныя сумы грошай, вось, але яны закрываюць частку выдаткаў на вытворчасць сепультуры. Гэта не той тэмп, які быў раней, там 4 разы на месяц, але 2 разы на месяц дакладна ёсць. Вось, і гэта класна, гэта вельмі натхняльна, і гэта вось імпульс для того, каб рабіць новыя выпускі. Ну, з аднаго боку, у вас здаецца 180 чалавек, ну, можа і шмат, асабліва калі параўнаць з тым, колькі за Карнацыйную раду прагаласавала. З другога боку, ну не шмат. Усё ж такі гэта сапраўды, дзякуючы падтрымкіцы такой колькасці людзей, ну плюс-мінус, можна ствараць прадукт. Слухай, нават адзін чалавек это ўжо шмат. Мне падаецца, што калі цябе падтрымліваюць, гэта ўжо імпульс вялікі шукаць далей, шукаць магчымасці нешта рабіць, магчыма нечым ахвяраваць, каб просто быць удзячным тым людзям, якія табе просто выказалі некую падтрымку. У маім выпадку гэта менавіта так, таму 180 чалавек, гэта ў 180 раз больш шмат, чым адзін чалавек, і гэта ўжо вельмі крута. Ты калі пісаў про тое, што вырашыў ўсё ж таки звярнуцца да людзей за падтрымкай, ты казаў, што чым больш часу праходзіць вось гэтай паўзы, тым
Як там это правильно называется с этими алгарытмами Ютуба? Ютуба яны просто хаваюць канал, ён просто не трапляе ў прапановы да гледачоў, і просто ахопы того, что ты робіш, яны вельмі моцна зніжаюцца, і гэта вялікая праблема, вялікая трагедыя там усіх YouTube-блогераў, просто таму што калі ты рэгулярна не выходзіш, не публікуеш новыя відэа, то YouTube расцэньвае гэта як просто нейкую там несталую працу, і ён просто тебе не пушыць больш, таму што ты ему больш становішся нецікавы. Вот так вот. А ці не атрымлівае, ці не будзе так, што зараз вось праз колькі там 180 дзён, ты кажаш, уже прайшло, зараз вось выйдзе праграма, і што фактычна табе давядзецца наращивать вот этыя прагляды і даходзіць да гледача, ну фактычна с нуля па новай пачынаць. Я не ведаю, як атрымаецца. Вельмі цікава паглядзець, таму што няма такога вось правіла залатога ў Ютубе. Вось калі там новы выпуск не выйшаў там праз 2 месяцы, то ўсё, табе трындзец. А калі вось ён выйшаў праз месяц, то яшчэ нармальна. Будзем глядзець, як это ўсё будзе атрымлівацца, таму што гэта такі складаны працэс, тут кожны з нас першапраходзіцца, і трэба просто вось на практыцы глядзець, як это атрымаецца у нас. Зараз на сёння ты ёсць ужо ўпэўненасць, што дзякуючы народнай падтрымцы ты зможаш, хай не, як ты кажаш, не 4 разы на месяц, а 2 разы на месяц, але выходзіць стабільна. Так, тут гаворка вядзецца пра тое, што можна стабільна выходзіць 2 разы на месяц пры той колькасці падпісчыкаў. Гэта людзі, якія стала супорцяць. Гэта зараз размова пра тое, што не то, што там хто-то разова даў там нейкую там суму, што давай падтрымаю, Саша хороший чалавек, а хто-то ўжо сказаў, не, это проект хороший, і мы хочам яго падтрымліваць, каб ён выходзіў, і это подпіска на пастаянна, умоўна кажучы. Так, абсалютна. Ёсць 2 варыянты падтрымкі. Гэта разовая нейкая падтрымка, калі чалавек просто один раз там купіў каву міністру, таму што ў байме кофе менавіта вось гэтая метафора выкарыстоўваецца, то вось купіць кавы камусьці. А можна просто падпісацца на адзін з портфеляў, якія я прапаную сваім гледачам. Гэта можа быць скураны портфель, які прадугледжвае ранні доступ да Міністэрства сепультуры за дзень да асноўнага рэлізу. Это умоўна кажучы такі портфель намесніка міністра там. Так. Ёсць селектар. Гэта пакет, які прадугледжвае, што карыстальнік атрымае ад мяне не то. Выбачаюся, за вось скураны портфель чалавек яшчэ атрымае ад мяне адмысловы плейліст раз на месяц з самай цікавай музыкай. Селектар прадугледжвае, што чалавек атрымае ранні доступ да Міністэрства сепультуры, плюс атрымае яшчэ ад мяне цікавы эксклюзіўны матэрыял пра нейкую экзатычную музыку свету, які я напишу спецыяльна для вось падпісчыкаў на гэты пакет. І за кабінет міністра, гэта самы дарагі пакет, на які можна падпісацца, чалавек атрымае і ранні доступ, і плейліст, і вось гэты цікавы матэрыял. Вот так вот. Гэта, умоўна кажучы, пасада Натальи Эйсмонт. Доступ да цела. Кшталту. Просто я лічу, што калі чалавек супорціць стала праект, то ён мусіць атрымліваць яшчэ нейкую дадатковую ад мяне, нейкі бонус. І вось у якасці гэтага бонуса я прапаную вось нейкія свае эксклюзіўныя там матэрыялы. Слухай, а ты не думаешь, что люди чакалі, вот калі ўжо там шмат хто, і я ведаю, і ў каментах пісалі, і мне рассказывалі, калі казалі, что я прывык пачынаць раніцу суботы, нядзелі з прагляду чаргового выпуска Міністэрства сепультуры. Гэта так, гэта сапраўды так. А можа быць, ёсць іншыя людзі, якія, як ты паставіў на паузу, уздыхнулі з палёгкай. Там сёстры Груздзевы, напрыклад. І клас. Мне падаецца, што гэта ж частка з такога свабоднага грамадства, калі кожны сам вырашае, ці глядзець, ці не глядзець, ці падтрымліваць, ці не падтрымліваць. Тут жа няма ніякага прымусу. Я звярнуўся да аўдыторыі. Вельмі класна, што некаму гэта падабаецца, ён хоча падтрымліваць. Калі некаму не падабаецца, то ён проста праходзіць міма і не заўважае.
Дарэчы, я вось у анонс, які стаіць у нас на сайце, зашыў наўпроставую спасылачку на YouTube канал Міністэрства сепультуры. Я зараз праверу, ці наш крэатыўны СММшчык, ну конечно, як ён мог, таксама даў і тут у нас у апісанні да Ютуба. Так что, калі ласка, заходзьце, подписывайтесь. Ну там уже далей я, конечно, раю, але кожны выбирае сам, там кубачак кавы міністру купіць, пералічыць, там можа быть портфель сабе вельмі добры міністэрскі, скураны здабыць з рознымі цікавосткамі, але раю сачыць таму, што у гэтую нядзелю у гэтую нядзелю будзе новы выпуск, дакладна ён уже запісаны, змантаваны, подписчыкі атрымаюць яго на дзень раней, то бок у суботу, а ў нядзелю ўжо будзе паўнавартасны рэліз публічны для ўсіх, хто цікавіцца, як там справа ў міністэрстве. Вось вы бачыце, у чым карысць ад таго, што вот мець подпіску не ў нядзелю, як вы прывыклі, там чакаючы яшчэ доўга суботу, ходзячы, мучаючыся і мучаючы сябе, што вот што ж там будзе, калі мы ўжо паглядзім, а вы ў суботу ўжо раз по падпісцы і паглядзелі. А пра што будзе? А я не скажу. То есть ты намекаешь, что я подписки не маю, тому не скажу. Ну, я ніколі не анансаваў новыя выпускі, пра што яны будуць. Гэта заўсёды такі элемент сюрпрызу для гледачоў, таму што, ну, мне самому было б цікава проста нейкую неспадзяванку атрымаць. А пра што будзе? А што на гэты раз? Ну, гэта элемент такога, мне падаецца, таксама элемент шоу, можна сказаць. Не, ну с аднаго боку да, з другога боку там как бы закінуць такую заманушку, як это кажуць, что вот там будзе вам цікава, там, ну умоўна кажучы, там про саладуху, і ўсе чакаюць, што ж там ён про саладуху, будзе там не уже про саладуху, але про вельмі дзіўнага чалавека, які дзесяцігоддзямі разводзіць беларусаў і дзяржаву, і яго ўсё атрымліваецца, і ніхто з гэтым нічога не робіць. Ну, таму што, разумееце, злавіць і пакараць чалавека за каментар дзе-нибудь дзе за смайлік у Фейсбуку, яно ж губазіку прасцей, чым злавіць таго, хто з махлярства з дазволу высокіх пагонаў, напрыкладу, такім махлярствам займаецца. Я да прыкладу кажу, я не ведаю пра што і пра каго канкрэтна размова, але тым не менш. Такім чынам, бліжэйшую нядзелю, а для подписчикаў суботу, чарговы і доўгачаканы пасля доўгага перапынку выпуск Міністэрства сепультуры. Ох, я, можа быть, завяршаючы гэтую тэму сепультурускую, а у нас яшчэ ёсць пра што пагаварыць, я вось нездарма нагадаў пра спасылачку, якая зашыта, і можна зайсці і паглядзець. Я калі гэтую спасылку падшываў, безумоўна, зайшоў на старонку і звярнуў увагу на прагляды. І скажи, вот тут же шмат размоваў про тое, як мы тут ганяемся за лайкамі, за праглядамі, за ўсім іншым, і ты вот параўноўваючы, якая тэма, які ракурс, які накірунак сабраў больш праглядаў, не думаеш, так, мне ж вот дзеля праглядаў можа быць тады не пра умоўны які-нибудь постпанк расказаць, а пра вот там якіх-нибудь чарцей са славянскага базара? Такога пытання ніколі не стаяла, таму што для мяне вельмі важна падсвечваць усе аспекты беларускай музыкі, іх шмат. Вось, і тут можна рабіць выпускі пра фрыкаў, а можна рабіць выпускі пра сапраўды папулярных музыкантаў па ўсім свеце. І нават калі гэта не будзе, ну, так вось шмат глядзецца, ну, гэтаму ўсё роўна ёсць місія канала падсвечваць і тых, хто, ну, на нашу думку цікавы, на маю думку цікавы сапраўды. І мы тады працягнем гэтую тэму. Я нагадаю, у бліжэйшую нядзелю чарговы выпуск, доўгачаканы выпуск Міністэрства сепультуры. Не ведаем пра што, але будет очень интересно, как говорит один фрик-персонаж. Александр, вот добра згадали про цікавосткі. Мы не один раз казали про тое, что творчым людям у эміграцыі ім перш за ўсё трэба ствараць якасны,
цікавы контент, што б гэта не было, там музыка, там тэатр, там мастацтва і гэтак далей. Калі глядзець ўсё ж таки за той час, які здарыўся у пераважнай большасці творчых людзей пераезд, это ўжо у каго 2, у каго 3, а у кагосьці і 4 гады ўжо, атрымалася вось выйсці на гэты ўзровень, знайсці сваю нішу і пачаць выдаваць сапраўды якасны цікавы прадукт. У кагосьці атрымалася... Вот эта селекцыя прайшла ўжо ці яшчэ ідзе? Яна яшчэ ідзе. Мне падаецца, у кагосьці атрымалася, у кагосьці не атрымалася, але тут справа, што ўсе мы зараз апынуліся ў тых умовах, калі у нас выбудоўваюцца рынкавыя адносіны з нашымі там слухачамі, гледачамі, чытачамі, і калі ім нешта цікавае, калі яны сапраўды зацікаўлены ў табе, у тваёй творчасці, яны будуць купляць, слухаць, чытаць, глядзець. Калі не цікава, ну, нейкі час ты па інерцыі яшчэ можаш там сваю аўдыторыю карміць нечым не вельмі якасным. Але, ну, гэтая аўдыторыя просто будзе змяншацца, змяншацца і змяншацца. І вось мы з табой на пачатку перадачы размаўлялі пра тое, што фінансаванне зараз яно вельмі абмежаванае, яго становіцца ўсё менш, і гэта такі натуральны шлях эвалюцыйны і рэвалюцыйны шмат для каго, просто рэвалюцыю сабе правесці і падумаць, а ці сапраўды нешта вартае і цікавае я раблю. І з таго, што можа быць за апошнія паўгода, давай возьмем там ці колькі месяцаў з'явілася, што б ты вызначыў, выдзеліў? Слухай, я шчыра не рыхтаваўся до такога пытання, тому что я і спецыяльна скажу, что вот что першае, оно што застрала ў галаве, то яно ж першае само і выскаквае тады. Калі казаць пра музыку, то ў гэтым годзе ўсё больш сумна, чым у мінулым, таму што мінулы год быў выбуховы, і шмат хто просто выдаў нейкія фантастычныя альбомы, якія рыхтаваліся. Гэты год такі, ну, вось перапынак. Пакуль што я не магу адзначыць сапраўды яскравых нейкіх рэлізаў, якія выйшлі ў гэтым годзе. Мяне вельмі натхніў вось маштабны вельмі канцэрт Na'Vi Band з нагоды дзесяцігоддзя гурта. Гэта было сапраўды вау, таму што гурт, беларускі гурт сабраў не самую маленькую пляцоўку ў Варшаве, якую збіраюць сусветныя гурты. Ну вось я там быў напрыклад на Libertines, я там быў на Fever Ray, і вось зараз Na'Vi Band таксама сабралі гэтую пляцоўку, і гэта вельмі крута. Гэта паказвае, што вось гурт сапраўды цікавы слухачу, і ён галасуе за гэта сваімі там грашыма, ён ідзе падтрымаць любімых музыкантаў, слухаць іх песні. Ну ось сапраўды, і цікавасць захоўваецца да беларускіх выканаўцаў, то есть яны могуць утрымліваць не толькі ностальгіяй, а мы вот это вот у Мінску разам спявалі яшчэ, а зараз вот ці ўжо сапраўды новым прадуктам могуць утрымліваць вот тыя ж самыя Na'Vi Band, канцэрты там іншых гуртоў, таксама БН прыязджалі, тут давалі канцэрт, там Памідораў выступае, ногу свяло. То есть вот як это працуе са слухачамі? Ну, ногу свяло, это ўсё ж такі іншая гісторыя. Я ўвогуле у той кантэкст не хачу паглыбляцца, і ну, для мяне не той, каб гэта нейкая прынцыповая пазіцыя, але просто для мяне стала нецікава тое, што там адбываецца. А я вот назваў спецыяльна, каб праверыць, таму што яго вот пушаць, там нават Стрыжак там з ім інтэрв'ю рабіў з фронтменам гурта, і там типа, ну вот жа ж наш, там вот он за Украіну, там Беларусь падтрымліваў. То есть вот как бы найперш трэба на сваіх увагу звяртаць. Не, так калі ласка, гэта моя асабістая пазіцыя, я нікога не заклікаю рабіць так, як я раблю. Просто мне асабіста мне гэта не цікава, я не звяртаюся да гэтай музыкі, таму што ну вось ёсць вялікае шырокае поле сусветнай музыкі, і яно для мяне больш цікавае, чым музыка расейская ў гэтым кантэксце. Я звяртаю ўвагі на сапраўды цікавыя гурты і на беларускія гурты, з якімі ну вось я з гэтым кантэкстам працую ўжо шмат год, і для мяне гэта цікава ў першую чаргу
даследчыка, як для журналіста, які сапраўды ну вось хоча, каб нешта якаснае адбывалася у нас. Ну вось што я могу сказаць? Вось, напрыклад, у суботу было адразу 3 беларускія імпрэзы, 4 беларускія імпрэзы. То бок спачатку быў фантастычны канцэрт у касцёле, на якім і ты і я былі. Вось, потым былі канцэрты РСП, Петлі прыстрасця і фестываль Беларусь Outside Sound System. І людзі проста разрываліся паміж тым, як туды трапіць. І гэта класна, што і нават у эміграцыі такія імпрэзы праводзяцца, і іх шмат. Это мне нагадала Мінску свае найлепшыя часы, калі сапраўды... Дарэчы, вот я не паспеў на усе канцэрты і не імкнуўся гэта. Я так думаю, што і ты на ўсіх не быў, але з тых там інфармацыі, якая была, на ўсе канцэрты хапіла гледачоў, то есть залы ж пустыя не былі. Ну, наколькі я ведаю, на ўсе хапіла, іх было не так шмат, як звычайна, таму што ну ўсё ж такі аўдыторыя яна не змагла патрапіць і туды, ці ну просто не было жадання, ці гэта зашмат. Я, напрыклад, мне зараз складана увогуле быць на канцэртах у нейкіх там ну клубах, калі на цябе там ціснуць сцены. І гук, ну вось мне псіхалагічна складана, таму я большасць канцэртаў просто скіпую, ну праз нейкія свае там асабістыя, там магчыма псіхалагічныя, магчыма нейкія яшчэ там траблы. Але ну я разумею, што ну вось частка аўдыторыі там пайшла на Петлю прыстрасця, частка аўдыторыі на РСП. Частка аўдыторыі не пайшла ні туды, каб просто тусануць, захаваць сілы для імпрэзы Беларусь Outside Sound System. І гэта нармальны працэс. Гэта стварае прапанову, а далей ужо чалавек выбірае, што яму больш цікава. Ну і гэта сапраўды да паказвае, што беларусаў шмат і імпрэзаў шмат, выбраць можна. І ну адзінае, што якасць таксама, спадзяюся, будзе захоўвацца, а можа і быць і прырастаць. Як дзе? Потому что вот Гарри Дэвидсон піша: сумны конец «Відзьма-невідзьма» показывае, што YouTube не спрыяе пастаяннай паспяховасці каналаў. Не заўсёды канал можа быць цікавы, таму беларускім каналам трэба пастаяннае фінансаванне. Ну, слухайте, часам бывае так, что как бы там выгарае там асноўны аўтар там канала, там ці, скажем, тэмы знікаюць, ці яшчэ што здараецца, поэтому трэба неяк падпітвацца. Вот дзе ты шукаеш падпітку? Ну, я б сказаў, што увогуле шмат якія каналы цікавыя, але нішавыя каналы, яны існуюць ці то на энтузіазме, ці то на народнай падтрымцы, таму што гэта для іх адзінае выйсце, таму што ну вось беларускамоўны канал пра беларускую музыку гэта даволі нішавая гісторыя, і яна не будзе мець глобальнага поспеху. Я цалкам сабе ўсведамляў гэта, калі пачынаў канал, але для мяне пытання, на якой мове рабіць перадачу увогуле не стаяла. Я разумеў, што магчыма, калі я буду рабіць па-расейску, то у мяне будзе больш аўдыторыі, але не, ну навошта? Па-расейску контента і так хапае. Давайте сваім займацца, добра? Вось, і рабіць нешта сапраўды унікальнае, эксклюзіўнае. Мне падаецца, што ну вось гэты варыянт народнай падтрымкі, ён і ёсць даволі эфектыўны для такіх нішавых медыяў, для нішавых YouTube-каналаў, якія, ну, гэта дазволіць ім проста за кошт сваёй аўдыторыі існаваць. Што тычыцца нейкай падпіткі, ды не ведаю. Слухай, я нядаўна свой графік перагледзеў, я там пачаў раней класціся спаць, раней прачынацца, спортам неяк актыўна займацца, кантрасны душ, і ўсё, я зразумеў, што я больш эфектыўны, у мяне больш часу, у мяне больш натхнення, больш энергіі, гэта класна. Вот так вот, называется... Кидай паліч, ставай на лыжы, і будзе у цябе ўсё нормально з каналам, энергетыкай і ідэямі. Ну, жарт жартамі, але пэўны сэнс тут таксама ёсць. Дарэчы, а можам зрабіць такі невялічкі анонс, наколькі я ведаю, просто зараз узгадаўся Владимир Пугач, які знаходіцца ў ЗША з турам, такім вялікім грандыёзным турам, пра які нам, дарэчы, знаходзячыся у
Кентукі, здаецца, выйшаў на прамы эфір і расказваў. Я ведаю, што ў цябе таксама ёсць планы. Планы ёсць, але пакуль рана анансаваць нешта, пакуль просто размаўляем, думаем пра даты, але пакуль нічога анансаваць не будзем. Таму што гэта быў не анонс, а намёк. Паважаныя беларусы з США і Канады. Які цікавы чалавек можа да вас прыехаць, калі вы гэтага захочаце. Так што, калі ласка, падумайце уважліва. Александр, ёсць яшчэ адна тэмка, якую хацелася б закрануць. Я нездарма на пачатку сказаў пісьменнік. Свінні, твой першы роман разышоўся, я так разумею, не першы і другі наклад дадатковы. Ввогуле роман меў вялікі поспех. Ну, можа, не такі, як беларуская нацыянальная ідэя кнігі, но блізкі да таго. Это я по-жартоўскі, по-сяброўскі жартую, подкалываю. Мы с Александром любім часам і разам прэзентавацца. Ён у мяне таксама быў удзельнікам. Але я ведаю, што ты працуеш пачаў працу над другой кнігай і адначасова пачаў шукаць фінансаванне для выдання, там, ну і все, што трэба, що звязана з гэтым нармальным, таким буржуазным камерцыйным прасоўваннем гэтага проекта, як это тут все адбываецца. І раскажы мне, что за чорная котка прабегла, выбачайце за тавталогію, паміж Чарнухам і беларускай радай культуры? Я б не назваў гэта чорнай коткай, просто мой досвед быў даволі траўматычным. І гэта не справа маіх асабістых амбіцый, тому што я нармальна рэагую на нейкія адмовы, калі ты прапанаваў ідэю, табе сказалі не цікава, добра, значыць сам зраблю, як я зрабіў першапачаткова са свіннямі, тому што не было ніякай магчымасці іх выдаваць праз выдавецтва. Вось, але тут у мяне паўстала пытанне экспертызы, якая праводзіцца вось у праграме Art Power, тому што я прачытаў заключэнне экспертаў, якія аналізавалі мою заяўку, і зразумеў, што яны гэтыя заключэнні не адпавядаюць зместу маёй заяўкі. То бок эксперт ігнаруе тое, што там напісана. То бок, напрыклад, нейкі маркетынгавы план пра прасоўванне гэтай кніжкі, які там вельмі падрабязна распісаны, у заключэнні эксперта выглядае як няма плану па прасоўванні далейшым кніжкі, і мне выстаўляюцца нізкія балы за гэта. Я першапачаткова паразмаўляў гэта прыватна з радай культуры, і мне просто запэўнілі, што будзе праведзены дадатковы інструктаж з экспертамі. Запэўнілі мяне ўжо ў дацкім інстытуце, які з'яўляецца партнёрам гэтай праграмы, таму што рада культуры мяне у вельмі такім бюрократычным стылі просто пераадрасавала: калі у вас ёсць нейкія пытанні, можаце звяртацца вось у дацкі інстытут, а мы тут не пры чым. Так вось, мяне запэўнілі, я падаўся з гэтай жа заяўкай яшчэ раз, і мне зноў адмовілі, і ў заключэнні эксперта амаль тыя ж фармулёўкі пра адсутнасць плану па прасоўвання кнігі, нейкія яшчэ такія вельмі асабістыя рэчы, то бок там у рызыках закладзена тое, што там адсутнасць зацікаўленасці з боку чытачоў і гэтак далей. То бок нейкія рэчы, якія проста не адпавядаюць фактуры, якая выкладзена ў гэтай заяўцы. Я палічыў, што трэба публічна звярнуць на гэта ўвагу, таму што шмат хто з людзей са сваімі праектамі падаваўся на гэтую праграму, і магчыма будзе на нейкія іншыя праграмы рады культуры падавацца, і магчыма проста гэтыя сапраўды цікавыя праекты, я не кажу пра свой, але пра іншыя цікавыя праекты, яны могуць проста вось патрапіць пад такую экспертызу і ўвогуле не патрапіць да рэалізацыі, хаця вартыя таго. І гэта праблема, і на гэта варта звяртаць увагу, я лічу так. Ну, глядзі, ты кажаш пра тое, што эксперт паставіў, звярнуў увагу, паставіў нізкія адзнакі, але мяне ў дадзенай сітуацыі здзівіла тое, што там жа ж два эксперта. Так. І адзін эксперт дае высокія адзнакі, а другі нізкія, прычым і адзін, і другі раз. І ці няма тут нейкага, я не ведаю, там
Можа чалавек не любіць чарнуху персанальна? Ну мне б не хацелася так думаць, я б вельмі не хацеў, каб выглядала сапраўды так, што нейкі там суб'ектыўны фактор уключыўся і гэта нешта асабістае. Я не магу нічога казаць пра это, таму што я не ведаю, хто эксперт і ці мае ён нейкі зуб на чарнуху, я б не хацеў так думаць. Я думаю, што магчыма, магчыма, неуважліва прачытаў заяўку, магчыма, яшчэ нешта. Усякае бывае, але просто гэта экспертыза ў такім выпадку мусіць нейкім чынам фільтравацца, і вось гэты кантроль якасці экспертызы таксама праводзіцца, таму што фактычна атрымліваецца, што за экспертамі ніхто не пераправярае, і вось у такім выглядзе іх заключэнні трапляюць ужо да адборачнай камісіі, якая прымае канчатковае рашэнне. Эксперты яго не прымаюць, але гэтае меркаванне можа заафекціць, яно можа паўплываць на прыняцце рашэння, і гэта ўжо кепска. Я чытаў каментары под гэтым тваім допісам, і там прыйшлі людзі, якія трапілі ў такую ж самую сітуацыю, про вот менавіта такую разбежку у ацэнцы аднаго і другога эксперта, у дзіўныя такія каментары, калі пишут, что вот распісана конкретно по пунктах гэта, а там пишут, а там не указано ни гэта, дык вот же, а там еще одно не указано. Ввогуле мяне закранула одна з каментатарак, якая, я так разумею, прыйшла падавалася с нейкім тэатральным проектом, а ёй сказали штосьці кшталт, я утрырую, конечно, але кшталту того, кому зараз ваши тэатры цікавыя. І ты думаешь, сапраўды, что за экспертиза такая? Некая реакция з боку там альбо сам Сергея Будкіна, альбо з іншага прадстаўніка рады была на гэты допіс? На гэты допіс ніякай рэакцыі не было. Я думаю, што яны не планавалі гэтую рэакцыю. Галоўнае, каб яны зрабілі нейкія вывады для сябе, вось у далейшым, калі яны будуць працаваць з нейкімі новымі праектамі. Гэта важна. А тое, што яны ніяк не адрэагавалі на мой допіс, гэта не важна. Моя місія зрабіць так, каб гэтая праца стала больш эфектыўнай, і каб людзі сапраўды бачылі, што ўсё празрыста і няма ніякага магчымага суб'ектыўнага фактару прыняцця рашэнняў. Там былі такія яшчэ каментары, што маўляў, прасіць грошы на там напісанне кнігі, гэта можа быць не прынята так у літаратурным свеце, таму што маўляў, есть адмысловыя творчыя рэзідэнцыі, куды вось людзі пісьменнікі едуць, яны забяспечаныя там жыллём, харчаваннем сутачнымі, мол, такое вот, можа сапраўды не прадугледжана нешта? Я скажу так, большасць беларускіх пісьменнікаў займаюцца вось менавіта пісьменніцтвам непрафесійна. Пад непрафесійна я маю на ўвазе, што яны не стала працуюць пісьменнікамі, так, у іх няма там умоўнай працоўнай кніжкі, дзе напісана я пісьменнік, так, у іх ёсць нейкая праца, і у вольны час яны пішуць кнігі, таму што для іх гэта хутчэй такое, хобі. Я разумею, што ёсць выключэнні, але большасць вось яна менавіта такая. І калі мы хочам стымуляваць менавіта тое, каб з'яўляліся новыя кніжкі, трэба ствараць умовы. Якія гэта умовы? Я беру, напрыклад, творчую рэзідэнцыю. Гэта калі табе прапануюць прыехаць у нейкі горад, іншы ў іншую краіну, даюць табе кватэру і суткавыя. І вось ты мусіш у вось гэтых умовах пісаць. Але у цябе ёсць свая кватэра, магчыма, нават здымная, якую трэба паралельна аплочваць у горадзе, дзе ты жывеш стала, і ў цябе, магчыма, ёсць праца, і ты мусіш хадзіць у офіс. У лепшым выпадку ты не мусіш хадзіць у офіс. Дык вось, ты мусіш узяць там, напрыклад, адпачынак сабе на працы і паехаць у творчую рэзідэнцыю, каб там пісаць. Ты губляеш свае грошы, умоўна кажучы. Калі ты едзеш у гэтую рэзідэнцыю на некалькі месяцаў, то ты губляеш і працу, адпаведна. І ты мусіш вяртацца з гэтай рэзідэнцыі і шукаць сабе новую. Гэта лагічна? Мне падаецца, што гэта нелагічна. І для большасці пісьменнікаў гэты варыянт проста не падыходзіць. У тым ліку для пачынаючых пісьменнікаў, у якіх яшчэ няма нейкага творчага рэзюмэ, каб проста паехаць у гэтую рэзідэнцыю і там стала пісаць. А мы нібыта хочам заахвочваць людзей пісаць кніжкі.
ствараць новую літаратуру, і гэта ствараецца новымі людзьмі. Мусіць быць нейкае свежае паветра. І тут справа не рэзідэнцый, а тут справа канкрэтнага фінансавання кніжкі. Ну да, бач, праблем ўсё ж таки шмат, і тут нават не ведаю, як гэта ўсё вырашаць. Ну, как бы трэба, каб гаспадарыня Коўшык со сваімі ініцыятарамі, там, інстытутамі і ўсім астатнім, можа быць, сапраўды ўзяла пад крыло і літаратараў, і мы і нейкія распрацавалі агульныя праграмы. Я думаю, што яны цудоўна ведаюць, якія праблемы існуюць, працуюць над імі, але гэта не таксама непроста знайсці грошы пад фінансаванне новых кніжак і дзейнасці літаратараў. Літаратура увогуле, як ты разумееш, як вы ўсе мы разумеем, не вельмі ўдзячная сфера дзейнасці. Да, згодны. Ну што ж, трэба завяршаць, і таму не раскрыў ты сакрэт, што ж будзе у новым выпуску, свежым выпуску Міністэрства сепультуры, то можа хаця бы так праанансуеш і прыадкрыеш таямніцу, пра што будзе новая кніга? Гэта будзе зборнік апавяданняў. Іх колькасць пакуль я не скажу. Гэта будуць апавяданні на зусім розныя тэмы, яны будуць закранаць розныя аспекты нашага жыцця, але так ці інакш будуць звязаныя з прыродай дыктатуры. І тут я не пра дзяржаву, таму што дыктатура, яна сярод нас, яна ў нас саміх, і гэта акурат тая тэма, якую вельмі цікава было б даследаваць, не звяртаючыся толькі да нейкіх палітычных працэсаў. Дыктатура ў нас саміх. Мы такія вось, кожны па сабе маленькія дыктатары, што я, што Чарнуха. Вот, абсалютна, абсалютна. Як там казала Святлана Алексеевич, мы мусім па кроплі выціскаць сябе савецкага чырвонага чалавека, а Александр Чарнуха працягвае гэтую думку і кажа, што мы павінны выціскаць сябе дыктатара. Усё так. Вот так вот. Ну, амаль суаўтары вот зараз напрасіўся. Дзякуй вялікі. Александр Чарнуха, Зміцер Лукашук, міністр Міністэрства сепультуры, запрашае вас у нядзелю паглядзець чарговы выпуск гэтага вельмі цікавага YouTube канала. Раю подписаться, як не забывацца подписываться на YouTube канал Еврорадио. Слухайте, глядзіце, подписывайтесь, расшэрвайце. Беларуская найперш, і трэба за ім сачыць, трэба яго падтрымліваць. Жыве Беларусь. Жыве вечна.